Мне учора прылетае паведамленне ад Майкрасофта аб тым, што ў мяне аплачаны Гейпас? геймпас так за 2 месяца. То бок за 2 месяцы, якія прайшлі. Я такі прыхуеўшы, таму што як мне здавалася, падпіскі няма. Вось і я Я адкрываю таксама Google. хочу. Што? Я таксама так хочу. Што Хулею. каб ён табе спісаў за 2 месяца адразу? Ён тебе ого. Ага, Ну, пашоў нахуй. ён двойчы спісаў за жнівень 54 гэтых злотых і за верасень 54 злотых за геймпас А ты стандарт. ведаў, я цябе пераб'ю, выбачаюсь. Ты ведаў, што немагчыма падараваць геймпас на 1 месяц? А на колькі? На 3 На мінімум? 3 мінімум. Ну, окей, я хуй ведаю. Яны змянілі палітыку партыі і цяпер яны здымаюць за тыя месяцы, якія ў цябе была падпіска, але яна не праплачвалася, таму што ў цябе не было грошай на карткі. У мяне гэта плаціцца з віртуальнай карткі, на якую я просто кідаю грошы і там здымаецца за падпіскі. Там не было нічога. І вось ён, атрымліваецца, у жніўні не знімаў, а калі з'явіліся, я туды просто закінуў грошы на іншыя падпіскі, на ChatGPT і гэтак далей, то ён проста адразу з мяне зняў 100 з херам злотых за тое, што ў мяне ён не праплаціў старую падпіску. Я такі, добра, раз мне праплацілася і ў мяне зноў ёсць геймпас, якога я не хацеў, але ён у мяне ёсць, я вырашыў паспрабаваць Silksong, а на дадзены момант я вось толькі недаўна, учора ўвечары забіў Харнет у арыгінальным Hollow Knight. Гэта другі босс, каб ты разумеў, ці трэці босс, ну калі глядзець. Вось, і я зараз паспрабаваў, мяне выебаў першы моб, адправіў на вераспаўн, я такі, заебісь, добра, дзякуй, і вырубіў. Першы моб. Ну там не першы моб, адзін з першых мобаў, якога я не ведаў, бо баёўка нашмат складаней у Silksonге, чым у гэтым. Што? Ты пагуляў хаця бы 2 гадзіны? Ты далей за татуторыял прайшоў? Ну я забіў першага, я не ведаю, там была нейкая аса. Ну гэта хуйня, чувак. Далей да першага босса дайдзі, вось. Я не ведаю, мне не спадабалася, такі, ну добра, Metroidvania. Ну, слухай, в мяне першапачаткова я спрабаваў Оры, я спрабаваў першы Hollow Knight. І яны для мяне ўсе такія, Ну хуй ведае. Ну я разумею. Гэта вось насамрэч гэта першая Metroidvania, якую я насамрэч спрабаваў. Не ладно, першая была Dead Cells, але не сказаць, што яна там не Dead Cells гэта рогалік, гэта не Metroidvania. Metroidvania таксама, таму што у цябе класічна ты не ведаеш, куды ісці, іншыя выхады адкрываюцца толькі са здольнасцямі, якія адкрываюцца ў цябе з забойствам босаў, ці калі ты знаходзіш прыкмету. У цябе там ёсць таксама прапампоўка, у цябе таксама шмат бэктрэкінгу ў гэтай гульне. У ёй даволі моцны элемент Metroidvania. Ну так, рогалайк Metroidvania, так. Ну вось. Для мяне гэта больш рогалік быў. Ну, вось класічны Metroidvania гэта хутчэй Metroid Dread і гэтак далей. Тут цябе заўжды яшчэ і на рэспаун адпраўляюць. Вось, я пабегаю, для мяне нашмат больш складаней, мне здаецца, мне трэба спачатку прайсці першы Hollow Knight, паспрабаваць хаця б прайсці, таму што час ад часу складанасці Hollow Knight мяне проста паражаюць, таму што я вось зараз адчуваю прыблізна тое ж самае, што я адчуваў, калі упершыню гуляў у першы Dark Souls. Prepare to Die Edition быў такі. Выходзіў рэмайстер, не рэмайстер, гэта проста як бы з усімі патчамі ды дадаткамі. І вось гэта прыблізна тое ж самае, таму што я зараз нічога не чытаю па гэтай гульне, нічога не гляджу па гэтай гульне, і вось проста тыкаюся. І для мяне вось калі я так яе асазнаю, то асведамляю, то яна, мне здаецца, складаней больш у 10 раз, чым яна насамрэч ёсць. Таму што я вось увогуле не ведаю, а тут як у Dark Souls, кожная хуйня ў гэтым свеце можа цябе піздануць, і ты падохнеш. Я не ведаю, я вырашыў Silksongу даць шанец, як я гэта зразумеў пасля экспедыцыі,
Вось што магчыма просто трэба паспрабаваць нешта новае ў гэтым жанры і тады табе можа зайсці, бо напрыклад до экспедыцыі мне не падабаўся JRPG, я не разумеў JRPG. Вось я прайшоў экспедыцыю, потым я Я таксама пайшоў у разумею. метафору. Адзіная JRPG, якая мне спадабалася, насамрэч спадабалася, гэта South Park The Stick of Truth. Так. Вось. І я вырашыў, што магчыма Silksongам будзе нешта кшталту гэтага, але не, гэтага не адбылося. Вось і я яго скіпнуў. Таксама што яшчэ я гуляў. Я возобнавіў кантакт 3гадовай даўніны. Вось і зараз мы перыядычна ў што-небудзь разам гуляем з сябрам. Вось мы спрабавалі гуляць. Слухай, мы паспрабавалі пагуляць у It Takes Two, але ён на кампухцеры, а я праз Xbox. І каб у цябе быў праз падпіску геймпаса гэты кросплей у It Takes Two, табе трэба яго, каб вы былі сябрамі ў Electronic Arts. Ну, магчыма, у іх же там вось такая гэта дрочка. сістэма ланчера. Так. У выніку мы так і не пагулялі ў Takes Two, мы пайшлі гуляць у... Прасцей было б хлопцу Xbox набыць. Так, мы пайшлі гуляць у першы Grounded. Ну вось. Гэта там, дзе вы маленькія, там ад жукоў розных адбіваецеся, будаўніцтва. Вось гэты Майнкрафт. Вось. Дарэчы, у выніку мы прыйшлі проста і пачалі гуляць у Майнкрафт. Слухай, ты бачыў сучасны Майнкрафт? Гэта пиздец. Не бачыў. Ён у мяне ёсць на Nintendo Switch Black Rock Edition. І ёсць на Xbox у падпіскі Game Pass. Я ўсё вельмі хачу паспрабаваць пагуляць у Майнкрафт, але ўсё не магу знайсці паці. Ён стаў вельмі прыгожы. Вось, яшчэ мы спрабавалі... Вы гуляеце у гэты... Што? Геймпасе. Не у геймпасе. Я пра тое, што вы у выжывач гуляеце. Вы не гуляеце ў гэты крэатыўны рэжым. Не, выжывач. Звычайно. Тады гэта, возьміце ў паці. Мы просто не ведаем, калі мы яшчэ будзем гуляць. Вось, у чым праблема. І карацей, мы спрабавалі, мне стала цікава пагуляць у Майнкрафт, то клічце. Мы паспрабавалі пагуляць у новы Gears of War. Мы скіпнулі... Новы стар. Reloaded, які выйшаў 24-го, мне падаецца, у адзін дзень з Helldivers'амі. Карацей, мы ў ім правялі, мне падаецца, хвілін 10. А што не спадабалася? Ніякага імпакту, дядька, ввогуле ніякага. І я такі, я ў гэта не магу гуляць, тыпу, я адмаўляюся. Гірсы нармальна палецелі на PlayStation, калі выйшлі, там, тыпу, за некалькі дзён лям продажаў было. Наколькі добра ім будзе на плойке, таму што, там же рэальна вельмі любяць вось такія экшончыкі. Таму? Ну, слухай, на плойке больш любяць кінцо. Ну, так, да. Таксама. Я маю на ўвазе старыя хардкорныя фанаты плойкі, яны вельмі любілі экшончык. Старыя фанаты плойкі ўжо памерлі. Ну вось. Як там Killzone? Памятаеце? Як ён там сябе ўвогуле адчувае. Што яшчэ было? Ну так вось, і ў выніку мы проста пайшлі гуляць у гэтай... Майнкрафт? Да, Майнкрафт. Слухай, што я яшчэ паглядзеў? Мяне прымусілі паглядзець новага Аліена. Мультфільм? Не. Які фільм? Ромул. Не ведаю, далей за першага Аліена не глядзеў. Ну вось, калі табе спадабаўся першы, то можа і гэты зайсці. Ну ён там мне спадабаўся, але не тое, каб настолькі, чтоб я зараз... Ну ж не тое ж самае. Так я ж не кажу табе глядзі першага. Вось. Гэта такі, ведаеш, яны пераснялі з вельмі... Гэты фільм, падзеі якога адбываюцца паміж першай і другой часткай. Вось.
І там ёсць вельмі шмат адсылак на бо падзеі літаральна адбываюцца на карабле з першай часткі, і там ось для фанатаў, мне падаецца, гэта ось самае то. Там таксама такое, тыпу, ведаеш, кроў, мяса, кішкі і гэтак далей. Вось. Не, такога там не было. Мы яго паглядзелі, і я такі, нармалёва. Не ведаю чаму па дызайне лакацыі і вось графікі вельмі нагадвае чамусьці зорны дэсант. А мне падаецца, там ёсць нейкі такі амаш на гэтыя ўсе старыя фільмы, ведаеш? Пола Верховена маеш на ўвазе? Так. Слухай, даўненька такога не здымалі. Вось я б на дадзены момант нешта з задавальненнем паглядзеў на кшталт Рабакопа ці вось таго ж самага дэсанту. Паглядзі гэтага Ромула, ён неблагі, насамрэч. Вось калі... Бо у мяне было вельмі такое скептычнае стаўленне да яго пасля Праметэю. Вось. Бо я... Праметэй таксама я ніколі. У мяне мама вельмі іх любіць, але я вось зусім не разумею. Вось я глядзеў Праметэй, я глядзеў, яшчэ быў Завет, мне падаецца, ці як... Чужы Завет, так. Вось, так, я гэта ўсё глядзеў, я такі, гэта нейкая... Тебе амаль аматарам можна лічыць. Не, я просто... В гэтым разумееш? Не, ты шо? Вось, і я калі яго паглядзеў, такі, гэта добрая, вось, ведаеш, 7,5 з 10. Гэта вышэй, знатна вышэй за сярэдняе. Значна вышэй за фантастычную чацвёрку. Вось яе я нават яшчэ і не глядзеў. І нават, мне падаецца, не збіраюся. Глядзі. Глядзі ці не глядзі? Не глядзі ў любым выпадку, таму што просто дженерик кінцо даволі дзіўнае. Так. Я нават пра гэта распавядаў у першым гікаўскім, калі ты працаваў. Першы гікаўскі. Фантастычная паебота. Вось калі коратка, я табе так скажу. Не ведаю, мне шкада вось тых 2 гадзін, што я патраціў на гэты фільм. Лепей бы, не ведаю, на матэрыялістку схадзіў. Вось да матэрыялісткі да сіх не дайшоў у кіно, можа, вось на гэтых выходных дайду. Я хочу паглядзець Супермена новага. Не, таксама нешта. Вось мне здаецца, што гэта вось будзе нешта на кшталт фантастычнай чацвёркі і... Не, ты шо? Мне так жа сама казалі наконт фантастычнай чацвёркі. Тыпу, не, гэта вось адраджэнне Марвел, хуё маё, будзе вельмі неверагодна. У выніку што? У выніку хто табе гэта казаў? На тое, як жанчыну прымушаюць нараджаць у космосе. Хто табе гэта казаў? Табе хлусілі? Маркетолагі? Гэта TikTok мне так казаў. Усім жа вядома, што ў TikToке меркаванне, да якога трэба прыслухоўвацца. Так. Кароч, вітаем вас, сябры, сяброўкі, небінарныя персоны, першы гікаўскі, 80-й выпуск. Што, я калі збіраў шоу-ноты на гэты выпуск, я вырашыў, што не трэба браць ніякіх навінаў вельмі складаных і не трэба браць навінаў не вельмі гульнявых, таму у нас атрымаліся, чыста амаль... Дякую, што без АІ. Вось я АІху спецыйна павыкідаваў. Чыста насамрэч так заебала АІ. Таксама заебала. АІ. Так, кожны тыдзень з'яўляецца... Памятаеш, была прэзентацыя Xbox, дзе было TV. Так, зараз АІ. Так, вось проста... Разумееш, у чым справа? Справа ў тым, што кожны тыдзень з'яўляецца нейкая новая прарыўная мадэль АІ, якая зараз проста ўсіх і ў рот, і ў грыву, а проста праз тыдзень пра гэта ўсе забываюць. З'яўляецца зноў нейкая новая мадэль АІ, якая ўсіх і ў хвост, і ў грыву, а праз тыдзень пра гэта ўсіх забываюць. Мне вось з апошняга, што патрапляла на вочы, мне супрацоўнік мой
паказаў Janitor AI. Гэта тыпу гэта просто бот, з якім ты перапісваешся, але з ім можна вірціць. І там тыпу віртуальны хлопчыкі дзяўчынкі, і ты з імі можаш там у прынцыпе рабіць усё што ніхуя сабе. Там колькі 5 літраў, што гэта за банка? Я просто воду не дабіраю, калі дома знаходжуся. На працы я воду п'ю шмат, а дома не. Таму я твоя норма? Сколькі ты на дзень п'еш? Недзе 3,5. Ну я недзе 2. Там жа яна разлічваецца 30-40 мл у залежнасці ад твайго, нават не хачу гэтага ведаць. Прабач. 2 гэта мінімум, які трэба. Добра, 2 я п'ю. Карацей, табе трэба 30-40 мл на кілаграм масы цела. Мадэль, з якой можна вірціць, там ёсць хлопчык ці дзяўчынка. Ну слухай, нічога. Калі зайдзеце, вы можаце з ёй там тыпу, вы можаце з ёй просто паперапісвацца, там адна з мадэляў, якая размаўляе, яны усе размаўляюць па-ангельску і навучаны па-ангельску. І калі вы хочаце з імі размаўляць на іншай мове, там, напрыклад, на беларускай, вам здаецца, што калі гэта нейрасетка, то яна ўжо ведае беларускую мову, ніхуя яны навучаны на ангельскай, і то трэба тыпу усталёўваць праз плагін ці у браузеры просто праз перакладчык з ім перапісвацца. Такое сабе. Тыпу ты яму можаш пісаць на беларускую, ён адпавядае на ангельскай, і толькі потым ён аўтаматычна плагінам перакладаецца на беларускую. Вось. Нейкая херабора. Я не зразумеў. Сапраўды з ёй можна паверціць, можна там папісаць ёй некую чэрнь. Я першае, што зрабіў, там была некая дзяўчына ў бары, яна была расейка, вось, і яна бухала пасля вельмі складанага дня, і ты тыпу там атрымліваецца, што ты з ёй сядзіш за барнай стойкай, можаш з ёй завязацца размова, і можаш, напрыклад, паспрабаваць яе там чувак перед зброю візуальнай новелы. Ну так, вось, тыпу счапіць яе дамой, заняцца з ёй сексам, але першае, што я зрабіў, гэта схапіў яе за галаву і стукнуў башкой аб барную стойку. Гэта ніяк не звязана з яе месцапаходжаннем. Зусім ніяк, вось чесно. Я чыста, мне было цікава праверыць, на што яно здольна, яно сапраўды адрэагавала як нейрасетка, яна пачала скардзіцца на мяне, бла-бла-бла-бла-бла-бла. Вось, гэта мне ўсё нагадвае пра тое, што вось памятаеш, калі мы раней гралі ў Skyrim ці Morrowind, была вось гэтая блакітная мара пра тое, што ты хочаш, напрыклад, паперапісвацца з NPC, і ён табе будзе адпавядаць. Вось гэта прыблізна для мяне тое ж самае. Як з гэтым вірціць, ці як на гэта дарачыць, гэта іншае пытанне, і яно мне, вось як я вызначыў, не зусім вельмі цікавае. Слухай, выглядае гэта як нешта для інцэлаў, якія толькі сядзяць дома. Слухай, я бы так не сказаў. Я памятаю там сваё жыццё, калі я жыў адзін, і было максімальна... І у цябе было мара паперапісвацца, павірціць з іскусственным інтэлектам? Не. Навошта мне штучны інтэлект, калі для гэтага тыпу існуюць всякія там тіндеры, гріндеры. Няма натуральнага. Так. Я не ведаю, тыпу, якая розніца перапісвацца з жывым чалавекам ці з нежывым. Мне здаецца, з жывым наадварот прышпільней. Сэнс у тым, што жывы чалавек можа... Уся мая гэтая тэорыя нахуй разваліцца, як толькі вось гэты Janitor AI зможа генераваць нюцы. Яны вось, здаецца, навучаць мадэль, і яна пачне генераваць нюцы, і ўсё. Тыпу, на гэтым усё наібнецца. Струк ведае, калі у цябе ёсць інтэрнэт, у якім ёсць вельмі шмат порна, слухай, тыпу, нас ўжо звычайна не задавальняе проста порна. Раз людзі ідуць драчыць... Мяне задавальняе больш. Раз людзі ідуць драчыць у шыі агента, здаецца... Слухай, заўсёды ж былі вар'яты, дзядзька. Некаторыя драчылі на шашкі на раздзяганне, блядь. Хтось? Я? Гэта быў 2004. Слухай, я памятаю гісторыю, карацей... Там не шашкі былі, там былі паддаўкі. Не, у мяне былі шашкі. Я памятаю гісторыю, калі у мяне стаяў яшчэ дома у бацькоў манітор, і ён стаяў ось прям... Ты калі ішоў, ты бачыў праз вакно тое, што на маніторы адбываецца.
І побач яшчэ дзед сядзеў глядзеў. Не, дзед тады паліць пайшоў, мне падаецца. Вось, і я адкрыў гэтыя шашкі на раздзяганне, і матуля дадому шла. І што Она такая: было? "Так, сынок, нам трэба паразмаўляць з табой". Адвярні манітор у іншы бок. Так, і пасля гэтага набылі плотныя гэтыя занавескі. Ну, хаця б Вось. лагічна, больш-менш. У мяне іншая была херня, ты памятаеш, быў хаця я не ведаю, ці быў у Лоеве тэлеканал 2000 быў у цябе калі-небудзь? ТВ-1000? Так. Так быў. Вось, калі ты памятаеш, там пасля 11 ці 12 вырубалі лёгкі прон. Ну так, там вось зусім там ніколі не было Секс Анфісай Чэхавай. Так, ну там ніколі не было сексу, там заўжды так, была так. такая тэма, што Петинг. там нехта робіць выгляд, што ён смокча струк. Вось такое. Ён? Не яна, ён? Ну, што глядзеў, камон. Ну, вы там бліжэй да Расіі, так. У нас, магчыма, розныя. Я ж з Магілёва, мы ж такія. Кароч, я памятаю, што да маёй матулі прыехала яе падруга, і з ёй прыехаў яены сын. А сын мой быў пагодка прыблізна. Так, і ён, і нашыя маці пайшлі бухаць, а мы засталіся дома адны. А нам, каб ты разумеў, год па 12-13 максімум. І он такой: "У цябе ёсць ТВ-1000?" Я такі: "У мяне ёсць ТВ-1000". Я памятаю, як мы з ім удвух разам глядзелі гэты лёгкі прон. Вось, просто не адрываешся. У мяне флешбэкнула ў момант, калі мяне аднакласнікі паклікалі паглядзець нейкую касету дадому. Таксама такое было. Я прыходжу, а яны ўтрох сядзяць і прочаць, блядь. Я такі: "Бля! Што адбываецца?" А ты да іх прыяднаўся? Не. У мяне з таго моманту проста дзіцячая траўма. Не, у мяне ў школе не тое, каб навучаліся вельмі багатыя дзеці. Вось, гэта былі звычайныя дзеці са звычайных сем'яў. І у аднаго аднакласніка на ўсіх быў кампутар. І калі гэты кампутар з'явіўся, на гэтым кампе хутка з'явілася порна. І я памятаю, як мы усе разам хадзілі да яго дадому глядзець гэтае порна. Ніхто ў яго дома не драчыў, але ведаеш, усе сядзелі, ведаеш, вось як нібыта здымалі. Але ўсе дакладна ўсё запамяталі. Ты запісваў сабе гэта на падкорку, каб потым прыйсці домой, вспомніць і зрабіць сваю брудную справу. Там, ведаеш, час ад часу просто замест дзяўчыны твар твайго аднакласніка ўзнікае ў успамінах. І ад гэтага ты хутчэй канчаеш. Бля. Всё, вось цяпер пачаўся класічны першы гікаўскі. Ой, муха. Ты памятаеш свой першы сайт з эротыкай? Так, памятаю, таму што ён называўся supersuka.com. Гэта, быў сайт, на якім, ведаеш, выкладалі пакі проста якіхці голых жанчын. Мне здаецца, што гэта былі нейкія сканы ці з журналаў, ці для журналаў, таму што яны там сапраўды былі вельмі сратыя. Так, і ты адчыняеш вось гэтую старонку, там 5 фотаздымкаў, якія просто, ведаеш, спачатку, з сярэдзіну і з канца, то бок там весь пак не паказаны. Ці ў цябе вось у мініяцюрах увесь пак паказаны, але маленечкі такі. І ты можаш таксама гэта засталося тое, што першыя фоткі гэта заўсёды у адзенні, і ты адразу просто такі скрол уніз, дзе ўжо гола, блядь. Вось, і там прышпіл было тым, што ты мог спампаваць гэты архіў, але ён быў запаролены, і каб атрымаць пароль, табе трэба было адправіць смс. Але гэты смс заўжды каштавала 100-500 мільёнаў $. І не факт, што табе прыйдзе гэты... На той момант гэта заробак беларуса звычайны. Ну, не, там незвычайны заробак беларуса быў, гэта каштавала нешта накшталт. У мяне быў сусед з вельмі багатай сям'і. І яму не было розніцы, ён проста набываў гэтыя кады ізічна. І яно каштавала 4-5 тысяч рублёў. То бок там для 14-гадовага мяне гэта вельмі шмат грошай, але агулам гэта нармальна. Там $1 тады каштаваў, мне здаецца,
Ну, можа, 4-5. Я дакладна просто не памятаю. Якісьці момант просто вельмі моцна скакануў, і там умоўна з Мгм. 4 до 7 ён там за адзін дзень падаражаў. Таму Не, у дакладна мяне ну, тебе прям вельмі стары нейкія сайты. Бо ў мяне ўжо былі сайты, дзе выкладалі цалкам пакі, і гэта звычайна першы сайт такі, гэта быў гаўна.нет. Мгм. Вось, Ягона, і ведаю. ну вось, гэта быў звычайны сайт, дзе розныя навіны туды-сюды, і там быў аддзельная ўкладка тыпу эротыка. Вось, і менавіта на ім я пазнаёміўся з мадэллю Мэдисон Іві. Не Вось, ведаю, хто гэта. ну вось, магчыма, нехта з слухачоў ведае, бо яна вельмі знакамітая. Вось, яна да сіх здымаецца. Слухай, знайсці яе ў вопратцы гэта складана. Яна? Так. Ну вось, тады тады добра. Расчахляй. Прыбяры. Ад грэха падалей. Так. Ну вось. Гэта мая, ведаеш, Рымская імперыя на дадзены Я вось не Усё памятаю. жыццё. Я вось не памятаю па імях вось гэтых. Мяне просто вось гэта Толькі аднаму ведаю ўсё. у мяне просто вось так атрымалася, што гэта ж усё прыйшлося на бум ікпортаў сталення. Ну, тыпу, дагэтуль порно было на касетах пры мне і ў журналах. Потым з'явіліся у мяне з'явіўся дыалаб, і я глядзеў порно ў інтэрнэце, але яго было знайсці, па-першае, даволі складана, па-другое, тыпу, гэта было вельмі не хутка, калі ў цябе 40 кілабайт відарыса грузіцца 25 хвілін. Тыпу, у мяне там было захавана просто на кампутары, там, я не ведаю, 15-20 фотаздымкаў, але здабываць іх было складана, і гэта ўсё прыходзілася на тое, што перадавалі па ікпартах. А па ікпартах, я не ведаю чаму, у мяне перадавалася якаясьці лютая домашняя порно. Там, ведаеш, ну, тыпу, вось як ты памятаеш, яно тыпу стыдыйнае, але тыпу хатняе, гэта дзень студэнта. Хутчэй за ўсё ты памятаеш. Так. Калі вы зараз зрабілі дзень студэнта, тады так. Вось, У нас празднікаў толькі дзень студэнта на старай флешкі. Так. Вось, і там вось усяляка рознае такое. Мне здаецца, тады хадзіла вельмі шмат порна, якое я памятаю, але вось зараз я яго просто ў інтэрнэце не знайду. Гэта былі, мабыць, якіясьці слівы. Я просто не разумею, адкуль гэта было, таму што гэта, ведаеш, ну, літаральна былі нейкі там 20 секунд кавалак ад якогасьці відео, дзе нават там ні твары не бачна, нічога, і просто два чалавека, якія займаюцца койтусам, і ўсё. Не, я не ведаю. Мне домашка ось хатняя мне ніколі не падабалася. Я больш за студыйку выступаў. Мне трэба прадакшн. Тут мы рознага меркавання з табой. Так, у мяне заўсёды і сябра, ён таксама такі больш за хатні, але добра, нешта мы, блядь, ад шыі пераскачылі не туды. Калісьці, памятаеш, калі мы записывалі падкаст «Што за жыццё», у нас быў даволі буйны выпуск пра кітайскае порно, як прадаюць кітайскае порно. Ахуенны. Шкада, што яго не засталося ў сеці, але он застаўся на кампутары. Кароч, ладно, давай гэта, а то мы вельмі далёка адышлі. Вельмі. Ну, як-небудзь трэба гэта прыдумаць пераход да Sony, каб мы перайшлі да першай навіны. А ў цябе калі-небудзь была PSP? Вось у мяне калісьці была PSP. Я не з сям'і мажора, у мяне нікалі не была партатыўнай кансолі. У мяне звычайнай кансолі ніколі не было. Ну так, дарэчы, першая кансоль Вадзіма гэта Nintendo Switch, які ён набыў пры мне. Вось, кароч, Sony рыхтуе новую партатыўную кансоль. Вось гэта кажуць, што гэта будзе нешта накшталт PlayStation 6 у стылі Nintendo Switch. Хутчэй за ўсё, гэта будзе нейкая партатыўка, якая будзе мець зваротную сумяшчальнасць з базавай PS5 і гульнямі з PS4, хутчэй з гульнямі з PS4 і некаторымі гульнямі з PS5, чым паўнавартасная сумяшчальнасць. Гэта не будзе працаваць так же сама, як Steam Deck, гэта хутчэй за ўсё будзе вось той самы канкурэнт да Nintendo Switch.
Прычым тут можна адзначыць, што Sony як мінімум некалькі разоў абпікалася аб тое, што у іх была неверагодна ахуенная PlayStation Portable першая, якая там 3008, 2008, S3 і гэтак далей. Пасля гэтага была PS Vita, якую яны рабілі вось проста, ну сапраўды з любоўю да гэтай прылады, таму што яны сапраўды збіраліся рабіць яе хітом. І у яе быў і піздаты экран сходу, у яе быў, ну тыпу яна мела піздатую зборку, і адразу можна было набыць версію з сім-картай, там тыпу тое, што ў цябе з'явіўся онлайн, дзе б ты не знаходзіўся, тады вось гэты толькі з'явілася у Еўропе і Амерыкі, то першыя інтэрнэт-тарыфы 3G, дзе не лімітаваўся ніяк трафік. Гэта, канешне, быў выбух даволі такі моцны. Але PS Vita яна абасралася за конт таго, што яны не шмат укладалі ў гульні, у іх было на старце некалькі сапраўды клёвых гульняў накшталт Uncharted і гэтак далее. Але тады быў бум мабільнага геймінгу, і мабільны геймінг ён просто на той момант перамог, таму што ўсім здавалася, што хто будзе гуляць у гульні на PSP тады, калі ёсць у кожнай кішэні па тэлефону. Але вось зараз час рассудзіў, што тыя партатыўныя гульні і тыя мабільныя гульні, якія ёсць зараз, ну тыпу гэта ну неба і зямля, ніхто гэта, канешне, нават не будзе параўноўваць. Слухай, ўсё адно ж існуюць добрыя мабільныя гульні, ну давай шчыра. Безумоўна. Я про то, я тое, што не кожная мабільная гульня будзе раўняцца партатыўнай гульне з PSP нават зараз. Ну так, але ось слухай, калі яны зробяць просто другі PS Portal? Не, хутчэй за ўсё, мне здаецца, глядзі, у нас на дадзены момант няма нічога такога, чтобы мы сказалі, што гэта 100% паўнавартасная кансоль. Магчыма, гэта яшчэ і PS Portal, але па уцечкам, усім гэтым збегам, па-першае, она выйдзе дзесьці ў сярэдзіне 27-го года, вось, яны плануюць выпусціць і PS6. Так, хутчэй за ўсё. Ага. Вось, а кошт яе будзе ацэньвацца 399 да 499 $, што значна даражэй, чым PS Portal. Хутчэй за ўсё, калі кошты такія, то атрымліваецца, што гэта паўнавартасная ўсё ж такі кансоль. Ну слухай, нельга забываць, што гэта Sony, ну яны могуць просто так цэну заламаць. Ну мне здаецца, што PS Portal даволі... Пры усім нашым скепсісе да PS Portal яна даволі неблага сабе паказала. Слухай, у мяне знік гэты скепсіс пасля таго, як яны зрабілі фічу з гэтым облакам. Так, вось у мяне таксама, у мяне знік гэты скепсіс, таму што, ну тады за 200 еўра плюс падпіска можна паспрабаваць пагуляць у гульні Sony. Так. Я вось іншая справа... крышачку думаў пра гэта. Я нават не ведаю, ну я не ведаю, як яно працуе, я не спрабаваў гэта, таму магчыма там яно працуе праз раку. Хуёва працуе, сапраўды хуёва, працуе не везде, працуе не на кожным інтэрнэце, мае час ад часу інпут лаг, табе трэба мець нармальны мадэм для гэтага ўсяго, і нават пры гэтых ва ўсіх умовах, калі гуляеш з воблака, ўсё роўна яно можа тыпу гуляцца кепска, відарыс можа развалівацца, але час ад часу гэта выглядае добра. Час ад часу? Хацелася б ведаеш, каб заўсёды... Хацелася б, але так не кожны раз. Ну, слухай, браць асобна партатыўку выключна дзеля эксклюзіваў Xbox. Эксклюзівы Xbox, смешна. Вось, выключна дзеля... Xbox якраз выходзіць на PS5. Так. Выключна дзеля вось гэтых эксклюзіваў PlayStation, ну, з рук ведае. Такое сабе браць вось партатыўку выключна для гэтага, таму што, ну, глядзі, у нас на дадзены момант ёсць Switch, у нас на дадзены момант ёсць гэты, як яго? Steam Deck, так. Ну, і... Ёбаная куча кансоляў на віндзе. Так, ад розных Asusаў, Lenovo і гэтак далей.
якія амаль усе гаўно, калі вы крышачку капнеце ў гэтае пытанне, яны не такія добрыя, як можа здавацца ў маркетынгавых матэрыялах. Тут же просто яшчэ ведаеш такі момант, што мы вось што уяўляць сабе як партатыўку. Калі вось Asus ROG Ally, які вось зараз там Xbox Elite, як оно будзе называцца, калі яно выйдзе разам, то бок гэта просто будзе звычайная кансоль на віндзе, і там сядзі і ебіся. Тое ж самае з Steam Deck'ам, тыпу большасць таго, што як пойдзе гульня, яно ляжыць на гульцы. А ёсць момант як з Nintendo Switch, калі гэта паўнавартасная кансоль, на якую распрацоўшчыкі павінны адаптаваць гульні самі, і ты за гэта плаціш. Калі яны... на Steam Deck таксама распрацоўшчыкі павінны. Ну павінны, але вазьмі Steam Deck і пагуляй. Далёка не кожны тайтл, далёка не кожны тайтл, які ці што адаптаваны нармальна запускаць. Ёсць тайтлы, якія запускаюцца нармальна, але гэта там не тое, што нават 50% ад усіх тайтлаў. То бок як і на Nintendo Switch. Ну, слухай, на Nintendo Switch запускаюцца ўсе гульнябельныя 85-90%. Вось прям правалаў мне просто зараз нейкая такая, ведаеш, як XCOM 2 па такіх правалаў на Nintendo Switch іх сапраўды няшмат. Там што яшчэ можна ўзгадаць акрамя. Ну яны ёсць, але гэта хутчэй выключэнне нібыта, чым правіла. Ну, давай шчыра, і ўзровень саміх гульняў, тэхнічны ўзровень на Nintendo Switch і на Steam Deck. Конечно, 100%. Я на гэта гляджу ўсё больш пазітыўна. Я б хацеў, каб Sony зрабіла нейкую маленькую партатыўную кансоль, таму што мне вельмі падабаецца партатыўны геймінг. Я фанат партатыўнага геймінгу з тых пор, як у мяне з'явілася PSP. Мне вось неяк не было такого, каб у мяне ці ў маіх знаёмых быў там, напрыклад, геймбой, але вось калі у мяне з'явілася, а PSP у мяне з'явілася сапраўды позна ўжо на этапе закаце PSP. Вось прям перад тым, як выйшла PS Vita, у мяне была ў руках, мне просто падаравалі кансоль, якая была цалкам убітая, уся яна была пашарпаная, але яна была прашыта, і на яе можна было заліваць усё, што заўгодна. І там першапачаткова усе гульні з PS1, якія мне падабаліся па зваротнай сумяшчальнасці, і наверх яшчэ даволі шмат эксклюзіваў, якія я паспеў паспрабаваць, тыпу Final Fantasy Crisis Core. Таму вось я сапраўды, калі гэта пытанне аб тым, што яны зробяць паўнавартасную кансоль, тады заебісь. Я, магчыма, разгляджу гэта, каб набыць. Ты глядзі, каб на той момант... Слухай, адзінае адрозненне, мне падаецца, што зараз яшчэ і Steam якую-небудзь сваю кансоль выпусціць зноў, Steam Deck 2 ці яшчэ што-небудзь. Ну, у нас пра гэта ніжэй навіны ёсць. Ну вось, і тыпу ўсё, што будзе адрозніваць, ну, па-першае, мне падаецца, ты не зможаш якія-небудзь гульні, якія разрахаваныя на вінду, запускаць на кансолі ад Sony? Конечно, не. Вось, і тыпу, ці будзе неяк мець сэнс тое, што, ну, тыпу, ці табе набыць умоўны Steam Deck 2, на якім ёсць большасць гульняў, але там няма эксклюзіваў Sony, якія пазней з'явяцца. Ці набыць кансоль ад Sony, у якой ёсць зваротная сумяшчальнасць PS4, дзе да халеры гульняў. Дзядзька, блядь, ну але каму... Вось, мяне гэта ўся ностальгія па старым гульням, гэта такая лухта, насамрэч. Так же сама казалі пра Nintendo Switch, навошта нам гульні ўзроўня PS3 і Xbox 360, але стала хітом. Чувак, калі каштуе не так дахера, але вось яно каштуе 500 еўра, блядь. 399, 490, 500, блядь, еўра. Гэта вельмі шмат. Гэта за гульні з PlayStation 5 зараз каштуе 500 еўра, калі я не памыляюся. Ну, для паўнавартаснай PlayStation 5 тебе трэба яшчэ і тэлевізор. Ну так. Ну, ці манітор які-небудзь. Але, ну... Я кажу, што калі параўноўваць і калі яны будуць выпускаць умоўна PlayStation Portal 2 і ці паўнавартасную кансоль, я ў любым выпадку стаю за тое, каб гэта была паўнавартасная кансоль, таму што я разгляджу яе да таго, каб яе набыць.
з рук ведаю, у мяне неяк Ну, хаця з іншага боку эксклюзівы Sony на дадзены момант гэта такое. Ну не ведаю, можа б гэтага у чалавека павука у рэшце рэшт пагуляю. Ну вось сярод усіх вось на дадзены момант, якія ёсць гэтыя партатыўныя кансолі, і вось калі мы забягаем на 2 гады тыпу наперад, для мяне больш актуальна гэта Steam Deck. Ну слухай, Steam Deck ён ужо сапраўды крышачку стары. Блядь, а першы Switch не стары? Не, я кажу про тое, што... кажу, на 2 гады наперад мы забегаем, калі выходзіць новае пакаленне гэтых партатыўных кансолей. Ну вось калі выходзіць новы Steam Deck, то тут, канешне, так. Я про тое, што ў яго ўжо крыху там тое, што першы Switch стары, гэта ну там 100%, таму што ён выходзіў ужо стары. Steam Deck на дадзены момант тыя гульні, якія хутчэй за ўсё ты на ім хочаш запусціць, ён уже будзе запускаць даволі кепска, таму што яму ўжо не хапае моцы жалеза. А тыя гульні, якія старыя ўзроўня, якія там умоўна выходзілі на Nintendo Switch, яны і так на ім работалі добра, але ты кажаш, што не так клёва ташчыцца па старым гульням. Таму калі гэта будзе другі Steam Deck, то, канешне, так. Я спрабаваў ось датычна старых гульняў, я спрабаваў Fable, гэта моя лепшая любімая гульня была, я спрабаваў яго нанова перапрайсці. Ну я не змог, я не вытрымаў. Мне не падабаецца. Я не звык з такога геймплея. Тыпу, я не тое, што не звык, я адвык ад яго. Так будзе больш правильно сказаць. Паглядзім, канешне, што Sony гэта з гэтым усім зробіць. Я спадзяюся, што яны ўсё ж такі расплюшаць вочы і паглядзяць у бок партатыўнага геймінгу, таму што чым болей канкурэнцыі, тым лепей для ўсёй гэтай... Ну, для рынку, так. Таму да сярэдзіны 2027 года вельмі шмат яшчэ. Мы, магчыма, яшчэ ўсе памрэм, так што... Ну, у Японіі, здаецца, ўсё стабільна, таму хутчэй за ўсё PS6 і нейкая партатыўка ўсё ж таки там выйдуць, нават калі ў нас тут гэтая ядерная вайна здарыцца. Таму вось неяк так. Мне партатыўны геймінг заходзіць у тым плане, калі ты кудысьці едзеш. А проста сесці дома, я такі... Слухай, я б вось таксама хацеў сказаць, мне вельмі партатыўны геймінг заходзіць тады, калі я кудысьці еду, але вось у тыя разы, калі я заўжды браў з сабой кансолі кудысьці ехаў, я ніколі там вось у яе не гуляў. А пры гэтым тады, калі у мяне з сабой няма, я думаю пра тое, што вось зараз было бы заебісь пагуляць, таму што у мяне якраз ёсць час. Для мяне партатыўны геймінг гэта гісторыя пра тое, што я еду на працу, я еду з працы, ці я на офісе у абед, калі сяджу, у мяне ёсць гадзіна, я пахаваў, застаецца 45 хвілін, і я магу скатаць катачку ў Hollow Knight. Вось гэта на дадзены момант працуе так. Я не так шмат вандрую, каб на дадзены момант сабе яшчэ, там, не ведаю, яшчэ одну кансоль для гэтага паўнавартасную набыць. Нават калі гэта Switch 2 будзе. Слухай, Switch 2 для мяне гэта ўвогуле больная тэма нейкая. Ну, кансоль у гэтым раннім доступе на дадзены момант. Не зусім зразумела, што на ёй далей будуць выходзіць гульні з мест першага свіча, і усе эксклюзівы, ўсё вось гэта і ўся мультыплатформа туды перапалзе, але на дадзены момант усё пака яшчэ гэта узаемазамяняема. Я для сябе не бачу ніводнага прызнака таго, што мне трэба ісці яго набываць і думаць нават у той бок. Кіберпанк. Ну, кіберпанк, я вось неяк без кіберпанка, па-першае, выжыву, па-другое, ён на гэтым ёсць, на баксе. Калі захочацца, набуду на баксе. Ну, гэта ж не партатыўна. Але мне не захочацца. Таму што я ўжо ўсе спойлеры злавіў да яго. Шо у нас? У нас кошты на кансолі зламаліся, не ў той бок пайшлі, не ў той бок ваююць яны. Ars Technica падлічыла, калі б кансолі працягвалі танець у тым жа тэмпе, як і ў папярэднія дзесяцігоддзі, то сёння PlayStation 5 Digital Edition каштавала б $229 замест 500. То бок у нас чамусьці у гэтым дзесяцігоддзі, у адрозненні ад мінулага дзесяцігоддзя, кансолі не танеюць, а наоборот
пачынаюць каштаваць яшчэ больш. Мне Што сумно. Мне адразу успамінаецца тая гісторыя, як я ў Італіі за 79 еўра набыў сабе New Nintendo 2DS XL. Вось у новай скрынкі запечатаную 79 еўра. Я такі заебісь, блядь, так можна было. І яшчэ да гэтага мне далі бэушных картрыджэй штук 6. Я памятаю, што ў мяне быў не Hollow Knight, а гэты Shovel Knight, быў і Зельда, якая толькі вось я не памятаю, Majora's Mask, здаецца. Ну как даволі шмат, і ўсё гэта за 79 еўра. А зараз заходзіш у топа-цэнтрас і, чесна кажучы, прыхуеваеш, таму што ты бачыш Xbox за 500 еўра і такі Series S. Ну я умоўна, ён падаражаў на сотку. Ён каштаваў 200. Яны ж калі зрабілі, мне падаецца, яны гэта месяца 4 таму зрабілі. Ну так, але ўсё роўна, тыпу, ты адчуваеш балюча, так, балюча. Я вось зараз зайду і да іх на сайт, і просто я разумею, што набываць тэхніку ў крамах накшталт топа-цэнтра з гэтых глупства, таму што у чым праблема, давай зайдзем у Game.ru. Ёсць спецыялізаваныя крамы для гэтага ўсяго, але яны тыпу паказваюць агульную тэмпературу па палаце, таму што там ну, вось кантролеры падаржалі 70 еўра каштуюць. Каштавалі 50, так. Ну, вони каштували 49,99. Ось тут... Ну, слухай, Xbox-овський контролер, наприклад, у Game.ru коштує 52 євро. Series S на 1 терабайт коштує 489 євро. На 512 гігов, як у мене, він коштує 412 євро. 412 євро. Я його набивав, пам'ятаю, по знижці за 289. Заходиш у Game.ru і набиваєш Series S на 512 гігабайт 299 євро. Ось цікаво, до речі, а чому Game.ru не підняли свої кошти, тому що їх у їх нема. Series S. У їх в огулі нема на дадений момент приставок. А, ну так я на їх просто спинилися у продажі. Ну, добре, давай PlayStation. PlayStation коштує, ось я зараз, 575 євро на 1 тер SSD. Гэта слімка без дисководу. 485. 579, 575 гэта, окей, тут гульня одна ёсць, тут ёсць гэта NBA 2K. Ну, гэта жах. Угу. Я на 100% упэўнены, што яны зараз распробуюць і расмакуюць максімальна гэтую тактыку, і цяпер кансолі толькі на запуске будуць каштаваць там умоўна. На запуске будуць каштаваць 500, а пасля запуску 800. І гульні яшчэ па соткі еўра. ПК. Всё, пойдзем да гэтага, да дядзькі Лепуса, пусть збірает нам піку. Не будем гэта. Я увесь свой скептыцызм засуну сабе ў сраку і забуду пра гэта, і ці што пойду. Я не разумею, адкуль ён у цябе. Таму што, глядзі, мне не вельмі падабаецца вось гэтыя танцы з бубнам, тыпу драйверы, хуяйверы, вось усё гэтае. Я карыстаюся... Робіцца, мне падаецца, ўжо адной кнопкай просто, не? Я карыстаюся кансолямі з 2010 года, а ў 2010 годзе, калі ты сабе браў гульню на ПК, гэта не важна, ці пампаваў ты яе на торренце, ці набываў яе ў стыме, для мяне гэта была заўжды гісторыя пра тое, што мне трэба з гэтай гульнёй ебацца, каб она запусцілася. І тады ў мяне ў 2010 годзе з'явіўся Xbox 360, і гэта была проста ёбаная песня, таму што ты вось проста дыск у кансоль вставляў, і ў цябе ўсё ішло. Я памятаю, тады выходзіў у 11 годзе, ці калі выходзіў Max Payne 3, і яны пісалі, што для Max Payne 3 трэба было у рэкамендаваных 16 гігов аперативы і там 4 гіга якаясьці відэакартка, што для мяне ў 11 годзе было ёбанае вар'яцтва. Гэта столькі грошай каштавала, ну тыпу гэта ад 1000 еўра за сістэмнік на той момант было. А пры гэтым кансоль Xbox прашытая каштавала $300, яна чытала гэта ўсё. І Max Payne 3 запускаўся на 2 дысках, блядь, без предварительнай прадустаноўкі да гэтага ўсяго. У сэнсе на 2 дысках? Ну, тыпу, як звычайна ў кансолі гульні на 2 дысках ідуць.
У якіх кансолях гульні на 2 дысках ідуць? Ну, у всех консолях гульні на 2 дысках, на 3, на 4, на 5 могуць весці. Ты просто гуляеш і калісьці ў час геймплея ты там місію сканчаеш і ён такі тыпу першы дыск скончыўся, усталюйце другі дыск. Шо? Сур'ёзна? Тут здаецца ну слухай, у ця кансолі з'явіліся тады, калі ўжо дыскаў не было, ты гэта в онлайне ўсё набываў. Раней было так. Жест. А там таксама было, што тыпу калі дыск крышачку пацёрты, трэба там. Конечно. Ну просто вось на ПК тако, ну я ведаю, што на ПК былі. У мяне быў гэты, як яго, World of Warcraft, Right of the Lich King на 2 дысках. Вось, я спачатку усталёўваю першы дыск, і ён мне просто падчас усталёўкі піша: "Устаўце другі дыск". Ты мяняеш, і ўсё, ён у цябе вось увесь ёсць. Правда, я тады не ведаў, што каб яго усталяваць, табе патрэбна яшчэ і класічная версія. Глядзі, гэта ж тое ж самае, што і на Xbox 360 было, але тут ты усталёўваеш сабе іх на ўнутранюю памяць, а на Xbox ты гуляў напрамік з гэтага дыску. Вось і ўсё, уся розніца была. Што? Наколькі там дыскі былі? 4,7 гигабайта. Ну, тобто гэта звычайныя DVD-шкі былі. Ну так, там же гульні не важылі пад 70 гигабайт. Так. Тыпу, гульня 20 гігоў, я памятаю гэтай Call of Duty якісьці важыў 20 гігоў, і з гэтага ўсе ржалі, таму што, ну, блядь, як гульня можа важыць столькі. Гульня важыць пад 200. Што? Зараз Call of Duty важыць пад 200. Ну, слухай, я... Неяк зусім не сачу за гэтым цыркам. Таму хуй ведаю. Вельмі добрая гульня. Call of Duty? Так. Ну, на спажытак гуляйце. А як там справы з Battlefield? Я памятаю наш скептыцызм наконт таго, што 6 мільёнаў гульцоў ці 9 мільёнаў яны хацелі. 500 тысяч гульцоў на бета-тэсце у іх было, а тут з'яўляецца Hollow Knight, і іх 500 тысяч гульцоў на старце просто так. Дастаткова было толькі распрацоўваць яе 7 год, і ўсё. Ну, слухай, струк бы з тым гэтым Battlefield'ам, паглядзім, што з ім будзе, тыпу, праз год, калі ён выйдзе. Ці ў іх атрымалася. Ну так. Нават тыя, хто былі скептычна настроены, кажуць, што гэта добра. Тут же яшчэ кажуць, дарэчы, што наступны Xbox будзе ў 2 разы даражэйшы, чым PlayStation 6. Так, бо наступны Xbox гэта ПК. Ну, магчыма, і такая там... Мне просто не падаецца, ведаеш, гатовы ПК. Ну, як ты набываеш сразу гатовыя зборкі, вось тут будзе тое ж самае. Чаму я так вырашыў? Таму што кажуць, што асноўная прычына падтрымкі, асноўная прычына, чаму ён будзе каштаваць так шмат, удваіх даражэй за PlayStation, гэта яшчэ толькі чуткі, гэта неафіцыйная заява Microsoft. Але кажуць, што ён будзе проста падтрымліваць лічбавыя крамы тыпу Steam'a, GOG, Epic Games'у і гэтак далей, якія там яшчэ магчыма з'явяцца. Вось, і з-за гэтага кажу, што ён будзе вельмі дарагім. Ну і плюс яшчэ ў яго там будзе нейкі Magnus IP, гэта новы гібридны працэсар. Вось. Неяк так. Не ведаю, я вось зусім не веру ў новы Xbox. Мне здаецца, што гэта будзе існаваць. Па-першае, што ён увогуле будзе існаваць, таму што, магчыма, вось зараз на Xbox Series усё скончыцца, таму што, слухай, вось з'явіўся Xbox Original, ну там зразумела, старт продажы, першая версія кансолі, яны там адваёўвалі крышачку рынка, але яны з яго не зрабілі. Далей быў Xbox 360. На дадзены момант самы паспяховы, але ўсё роўна ён ушчэнт прадуў PS3. Нават калі ў PS3 было ўсё кепска, гулень не было, ігр тонець, усё вось гэта.
Пасля гэтага быў Xbox One TV, і толькі пад канец вось гэтага ўсяго яны больш-менш запусціліся, там з'явіўся Потым прыйшоў Pass. Бобі Котик. Зараз Xbox Series таксама ніхуя не зразумела, што вы з ім робіце. Вы ідзеце, зразумела, што хутчэй за ўсё Microsoft застанецца як выдавец гэтага ўсяго, але ці будзе ён сапраўды вось такім выдаўцом, які будзе там нешта рабіць на сваёй платформе, ці ён будзе рабіць гэта толькі тады, калі там у яго будуць выходзіць гульні, ён іх адразу будзе дропаць на ПК і на PS6, 7 і гэтак далей. Кароче, я ў гэтым усім бачу той шлях, які вось калісьці Sega разарылася і Microsoft забрала іх распрацоўшчыкаў для таго, каб зрабіць сабе Xbox. Вось мне здаецца, гэта ўсё ж скончыцца так же, як і ў Sega. Microsoft аддасі ўсе свае эксклюзівы на іншыя платформы, каб зарабіць хоць крышачку грошай, і на гэтым усё скончыцца. Я ўжо даўно казаў аб тым, што хутчэй за ўсё гэта апошняя кансоль дакладна вось Майкрасофта. Прычым не кепска. Не кепская кансоль-то. Нармальная, цалкам. Ну так, бо для тых, хто гуляе, сапраўды гуляе ў гульні на дадзены момант, набыць сабе Game Pass стандарт, гэта там колькі 60 злотых, грубо кажучы, і плюс наверх набыць сабе Xbox Series, любы XX, XS, самі вырашаеце. Гэта нармальна, гэта не так шмат. Было да таго моманту, як кошты. Не, ну ў параўнанні з кампухцерамі, то гэта не так шмат. Вось, давай так. Вось, і я казаў аб тым, што хутчэй за ўсё Microsoft пойдзе проста як выдавец будзе. Па сраке пойдзе. Ці так. Вось, але ж і кажучы нават пра Game Pass, гэта ж не заўсёды. Гэта Game Pass, ён не вельмі, наколькі я разумею, выгадны. Так, не тое, што прыбытковы. Ён не вельмі выгадны, па-першае, ён не вельмі прыбытковы. Вось, таму што у нас ужо была гэтая навіна аб тым, што невядома, колькі яны плацяць студыям за тое, што гульня будзе з'яўляцца эксклюзівам у Game Pass там з першых дзён. Вось, замест таго, каб чалавек пайшоў ды набыў яе па фул прайсу. Вось. А па-другое, гэта ж неяк тыпу сярод... А і няма канкурэнцыі ў Game Pass ніякай. Ніякай. Тут же гэта стандартная рэч. Microsoft настолькі багатая кампанія на дадзены момант, што яны могуць дазволіць сабе трымаць такі сервіс, як Game Pass, у мінус. І ўсё. Так, што яны могуць набыць сабе некалькі студый, а потом просто іх разагнаць. Так. І вось тут жа насамрэч яшчэ з'яўляецца, існуе канкурэнцыя з боку PC, з боку PlayStation. Зараз вось там з'яўляецца канкурэнцыя з боку Steam. І Microsoft да сабе пускае Steam як платформу да сабе на Xbox. То бок твой тейк пра тое, што гэта будзе проста PC, гэта вось цалкам 100% правільна. Гэта будзе проста PC. Прычым там Steam же зараз у іх з'явілася чутка пра тое, што яны зарэгістравалі гандлёвую марку, называецца Steam Frame, якая можа быць новай кансоллю. Але можа быць і новым VR. Так, таму што яны падалі 2 заяўкі на рэгістрацыю гандлёвай маркі. Першая ахоплівае катэгорыю камп'ютарныя гульнявыя кансолі, відэааксесуары і кантролеры, а другая камп'ютарнае жалеза і праграмнае забеспячэнне для прайгравання і стрымінгу. То бок і тое можа быць, гэта цалкам незразумела. Плюс гэта толькі патэнт, ніхуя не зразумела, калі ён выйдзе і ці выйдзе там той же самы Apple, кожны дзень рэгіструюць па 300 патэнтаў, і незразумела, што гэта пойдзе куды-небудзь, не пойдзе гэта куды-небудзь. Слухай, з Steam VR мне падаецца, што наўрад ці будзе. Чаму? Усе казалі, глядзі, вот прям Steam VR, магчыма, не, таму што мне хутчэй здаецца, што гэта будзе HTC VR. Зноў-такі, як гэта быў HTC Vive для Steam, вось магчыма, HTC далі будзе зрабіць нейкія вось такія штукі.
У Steam же былі Steam машыны, калі ты памятаеш. Калісьці Мгм. даўным-даўно у іх была платформа для гэтага ўсяго. Яны зрабілі SteamOS, якая зараз можна будзе накатваць на кожны комп хутка. Уже існуе форк да гэтага ўсяго, які вельмі набліжаны да SteamOS, але можна накаціць іх і на любыя кансолі і нават на компе, якая праз гэта не праз парты, это крыху я лукаўлю, як гэта называюць, ну тыпу праз Wine ты будзеш запускаць гэтыя гульні праз бутэлькі ў Wine. І таксама магчыма, кароч, вынік з гэтага ўсяго адзін. Ну тыпу можна хутчэй за ўсё хаваць Microsoft, і наступная кансоль у мяне яўна будзе не Xbox. Ну, глядзі, калі яны зараз зробяць партатыўку, то ці ёсць сэнс мяняць? Ну, у плане, калі Microsoft зробіць партатыўку? Не, Steam. Ну не, тут канешне няма сэнсу, калі гэта будзе проста партатыўка, але калі гэта будзе паўнавартасная кансоль, напрыклад. А ці будзе? Ну, гэта так, хутчэй за ўсё, гэта таксама будзе хутчэй ПК, нібыта чым паўнавартасная кансоль, і гэта калі будзе там такая будзе ж праграма Steam, то ну, так. Гэта будзе гісторыя пра тое, што гэтая кансоль пасядзі паебіся з тым, каб на яе што-небудзь запусціць. Але можа яны набудуць пару эксклюзіваў ці не эксклюзіваў, можа яны дамовяцца з некалькімі выдаўцамі, каб яны адаптавалі нейкія гульні ў сябе на кансолі. Таму магчыма. Ну вось і калі разглядаць, то які сэнс тады набываць умоўна той же Xbox, на якім будуць выходзіць эксклюзівы той же самай PlayStation, там адзін які-небудзь эксклюзіў. Вось як з барскай рукі яны далі гульцам Xboxу Helldivera другога. Вось ці набыць сабе новы PlayStation, на якім будуць гульні і Xboxу, і таксама будуць эксклюзівы PlayStation, ці набыць сабе Steam, на якім будуць гульні з ПК і гульні з PlayStation таго ж і гульні з Xboxу. І то бок сярод усіх гэтых пляцовак Xbox увогуле не ў выйгрышы знаходіцца. Ну так, тут хутчэй ці Steam, ці PS застаецца. Так. Ну, хутчэй за ўсё яны выдаўцом. Мы яшчэ з табой не разглядаем момант паслаць усё ў струк і набываць сабе мульціплатформу на Nintendo Switch. Да халеры мультиплатформа будзе выходзіць на Nintendo Switch, і з гэтым прыйдзецца смірыцца, таму што першы Switch састарацца, і на яго вось зараз састарыўся PS4. Зараз вось там ты же Genshin Impact, што яшчэ PlayerUnknown Battlegrounds, яны там скасоўваюць падтрымку PS4, і ўсё, як бы вось яе век скончыўся. Дзіўна, што яна дажыла 5 год пасля рэлізу PS5, ахуееце, PS5 выйшла 5 год таму, і трэба У сэнсе дзіўна, да нічога не дзіўна, блядь. Ну просто да халеры людзей набылі, і да халеры людзей не хацела набываць сабе, і там існаваў яшчэ рынок втарычнай продажы і гэтак далей. Таму там PS4 ж зараз нічога не каштуе, яна ш'ецца вельмі лёгка, і ты вось зараз можаш сабе набыць PS4, каб яна ў цябе просто ляжала дома. Ну так, можаш. Вось, дарэчы, цікава, я зараз зайду на Skillbю. Гэта літоўскі аналог. Гэта літоўскі аналог куфара, і просто паглядзець, колькі каштуе PlayStation 4. Прашытая PS4 з 2 кантролерамі 110 евро. Зашибіш. За 125 слімка прашытая, нават чамусьці адзін дыск да яе ідзе. Ну, PlayStation 4 Pro на 1 терабайт плюс окуляры VR 270 евро. Ну, 250 таксама падобнай комплектацыі, бачу. Ну, кароч, можна браць просто звычайную фатку PS4, прашываць яе і ганяць. Дарэчы, даволі цікава, магчыма, можна паганяць у якісьці гульні Sony за 100 евро. Разгляджу гэты варыянт. Я зараз просто спрабую падсадзіць сваю дзяўчыну. Трэба яшчэ гэтыя гульні за 100 набыць. Прашыць яе? Прашытую, ну так.
Тут яна ж зараз ш'ецца на ізі, там тыпу гэты софтлок існуе, тыпу там гэтая прашыўка можа слятаць, але існуюць тыпу як аўтатымізатар гэтай Мгм. прашыўкі, тыпу ён аўтаматычна гэта робіць. Таму можна паспрабаваць, і нават чып зараз не трэба, і шыецца, калі я не памыляюся, шыецца нават самая апошняя прашыўка PS4. Калі вам не трэба онлайн і вы умоўна хаце пагуляць у там не ведаю Майлз Маралес выходзіў на PS4, мне здаецца так. Так. Ну Усе вось ж тыпу, уже, калі, ну, блядь, калі, іграх калі вам графа не вельмі важная, можете набыць сабе PS4 і гуляць там вельмі шмат эксклюзіваў застаецца і просто звычайных мультиплатформных гуленняў, якія можна пакараць. нават Рагнарок выходзіў на 4, так? Ну, таму што там вельмі высокая гэта юзер-база засталася. Ну, кароч, даволі гэта, калі падсумаваць, прышпільна, што кансольная вайна сканчаецца. Вось тыпу сапраўды яна сканчаецца, можна сказаць, што Sony ў гэтай кансольнай вайне перамагла урэшце рэшт. Так. Ну што, 75 продажаў Cyberpunk 2077 на Switch 2 прыйшліся на фізычнай копіі. Вау! Слухай, я калі яго першы раз убачыў, я такі, блін. Хто бы гэта, хто б здагадаўся, што будзе так, што людзі не захочуць набываць сабе херню нейкую, просто типа это код, потым спампаваць гульню з інтэрнэта і потым спадзявацца, што калі-небудзь Nintendo не вырубіць нахер усе сервера. Як гэта было з Конкордом? Да з усім такіх гулень вельмі шмат. Тыпу вось там не ведаю 3DS адрубілі нахер, вось няма ніхуя зараз магчымасці выпампаваць гэтыя гульні. Там зараз альтэрнатыўныя сервакі паднялі, пірацкі можна выпампаваць гульні, але вось набытыя табою гульні струк. Таму вось гэта GameKey Cards, гэта вось цалкам нейкая. Ну слухай, гэта ж вырашылі менавіта самі CD Projekt. Пластикавай карткі просто напечатаны код надрукаваны, які вы хочаце потым кароче, гучыць просто ўжо сапраўды як нейкая хуйня. Конечно, яно ж яно на гэтым на шафе прыгожа стаіць. Ну, калі ты просто хочаш голую, Гэта табе не падыходзіць? Калі ты хочаш просто голую скрынку, то чаму бы і не? Я не ведаю. Калі ты хочаш у гульню пагуляць і сапраўды засунуць картридж у кансоль і ўсё такое. Таму Я не разумею, гэта ў цябе відарыс лагае ці гэта гульня так? Да не, здаецца, гульня. А чаму ты не паказваеш, як яна выглядае на Nintendo Switch? Слухай, давай я вось зараз пашукаю. Бо яна выглядае як мыла сранае. Ой, просто тое, што я бачу на паказах, але казалі, што там тыпу вельмі не шмат часу далі проджектам, каб яны зрабілі нармальны білд на Switch другі. Вось. А я не бачыў, як яна выглядала пасля гэтага тыпу, як яна зараз выглядае. Ну, слухай, она выглядае, ну вось калі так параўнаць, она выглядае як версія для Series S. То бок гэта не версія з паўнавартаснай кансолі, бачна, што ў яе неяк крыху парэзаная графіка. Але агулам можна сказаць, што яна выглядае лепш, чым Ведьмар. Яна нашмат лепш выглядае, чым Ведьмар. Ведьмар выходзіў увогуле ў рэжыме бульбы. Я гэта кажу як чалавек, які Ведьмар праходзіў на Nintendo Switch цалкам спачатку і да канца. Не, ну слухай, ну ось з тым, што ўдалечыні выглядае прям вельмі кепска. Ну, аб'екты, якія далёка. Зноў-такі, чувак, ты будзеш гуляць у партатыве. Ты будзеш гуляць у партатыве на там 6-цылёвым маніторы. Хутчэй за ўсё, ў гэты момант ты будзеш ехаць у аўтобусе ці валяцца ўвечары на канапе. І, кароч, ты гэтага проста не заўважыш. Вось мы прайшоў 2 разы, мне хапіла, дзякуй. Ну, ты зразумеў, пра што я. Ну так. Ну, але калі я ўбачу тое, што вау, Cyberpunk на PlayStation, ой, на Switch, думаю, блін, цудоўна. А потым думаю, навошта яна мне? І у мяне тое ж самае было з Ведьмаром. У мяне тое ж самае было з Ведьмаром, але я Ведьмара так нават да сярэдзіны на Switch так і не прайшоў.
Ну, ты же яго таксама праходзіў некалькі разоў, наколькі я памятаю. Ну, мне падаецца, раз ці два толькі на ПК з лагамі. Ну, я раз праходзіў як цалкам. Ой, давай, ось ты не будзеш тут праходзіў ён ведьмара. Я глядзеў сюжэтку у ім. Мне здаецца, дарэчы, што я прайшоў яго цалкам у той вопраткі, якую мне дало спачатку гульні. Мне здаецца, я нават меч не мяняў. Пиздец. Мне здаецца, я нават не рамантаваў гэта ні разу. Ніводнага. Я не ведаю, ці магчыма гэта, але... Я хутчэй... Я не сцвярджаю, магчыма так было. Просто вельмі шмат часу прайшло. Слухай, ну, агулам-то яны кіберпанк-то дапілілі. Не выглядае як гаўно. Выглядае як паўнавартасная, цэльная гульня. Ты маеш на ўвазе дапілілі для свіча ці дапілілі ўвогуле? Для свіча. Тут увогуле яны яго дапілілі даўно яшчэ да выхада Phantom Liberty. Там ўжо больш-менш было зразумела, што кіберпанк ужо не гаўно. Я маю на ўвазе тое, што на свіче... Я разумею, гэта нейкі прэ-рэндэр ці... Не, гэта... У сэнсе гэта прям запіс з... запіс кансоля. Вові, бачыш, он тут гэты інтэрфейс нават па кансолі бачна. Можа, тут у гэтых ёсць прэ-рэндэры у кат-сцэнах нейкіх, але мне здаецца, тут усе кат-сцэны гэта не прэ-рэндэры. Я просто не разумею, што адбываецца ў гульні. Таму што я гэтага не памятаю. Гэта, мне здаецца, самы-самы пачатак, таму што гэты хлопец... не памятаю, у тым-то і справа так. Гэты хлопец яшчэ жывы, які з табой тут катаюцца. Не памятаю, як уключна. Так кажу, я праходзіў кіберпанк, я не праходзіў кіберпанк. Вось. Але я такі не зразумеў крыху усей трагічнасці яго смерці. Прабачце, калі для кагосьці гэта стала спойлерам. Ну, гэта адбываецца ў першыя паўгадзіны гульні. Так, і тыпу ты за першыя паўгадзіны павінны быў прывязацца да персанажу. Ну, ён проста падбіваў цябе тым, што ён больш-менш нармальны. Ён нармальна да цябе ставіўся. Ну так, магчыма. Было адчуванне, нібыта вы сябруеце з ім. Так, не ведаю, трэба будзе перапрасці, бо я такога не памятаю. Трэба будзе зараз за мусоршчыкаў прайсці. Вось. Бо мне падаецца, гэта за іх ветка. Ну, трэба пахваліць CD Projekt Red не толькі за тое, што яны адаптавалі кіберпанк, а яшчэ і за тое, што яны дадумаліся не выпускаць гэта ўсё на вось гэтых геймкей-картсах, а сапраўды выпускалі на нармальным фізічным носьбіце, і вось зараз у іх 75,4 продажаў адсоткі гульні прыйшліся на фізічныя картриджы, і толькі 24% прыйшліся на лічбавыя копіі. І вось цалкам гэта ўсё зразумела. Гэта стане незразумела, калі людзі галасуюць грашамі. Іншыя студыі прыйдуць і будуць рабіць і менавіта гэтымі кодамі, ведаеш чаму? Таму што гэтыя карткі таксама стояць грошы ў Nintendo. Ну, і больш танней выпусціцца, не маючы гэтую картку. Хацелася б на Nintendo Switch 2 пабачыць нейкі сервіс накшталт ад Нінкі, накшталт... Божах, вылецела з галавы. Накшталт геймпасу. Таму што я б большасць вось гэтых гульняў ніколі б у жыцці не набываў, і было б цікава толькі паспрабаваць. Ці была б магчымасць паспрабаваць. Там бы не было гэтых гульняў, паверце мне. Ну так. Там бы была нейкая індюшаціна. Ну, слухай, я вось зараз пагружаюся ў індюшаціну на дадзены момант. Я вось... Ну, Hollow Knight гэта не індюшаціна, слухай. Гэта чысцейшая індюшаціна. Гульня каштавала $55,000. І зробленая на 4 людзьмі. Ну, добра, так, бо... Silksong, мабыць, ужо не індюшаціна, але не сказаць, што там таксама над ёй працавала Electronic Arts. Таму... Кароч, не ведаю. Спадзяюся, гэта ўсё будзе добра. Усё яшчэ не перакананы ў тым, што мне трэба набываць Switch.
Вось усё яшчэ хачу пачакаць год ці 2, мабыць. І потым ужо, мабыць, калі набуду другі Switch, праз 2 гады, А гэта набуду не тая гульня, якую ты будзеш гуляць, дзядзька. Кіберпанк? Так. Чаму? Я ўпэўнены. Ну, слухай, калі б ты хацеў бы пагуляць кіберпанк, ты б ужо пагуляў бы ў яго на Xboxе. Ну, слухай, я то ж самае магу сказаць пра The Witcher. Я б яго таксама мог бы пагуляць 300 разоў, але пагуляў на Nintendo Switch у выніку. Калі ездзіў у цягніку паміж Мінскам і А Вільнёй. куды ты зараз ездзіш у цягніку? Вось зараз нікуды. Мгм. Тым ты і справы. Ну так. Ніхто з нас нікуды не ездзіць. Што? Ты-ты-ты-ты. Я лічу, малайцы. Мы запісалі падкаст. Вау! Невядома, як будзе з тэхнічнай кропкі, але вау! Дзякуй! Пердзякуй! За просто ўсё, чуў, дзякуй за мову, дзякуй за Patreon. Так, я чуў, што на украінскай мове супер дзякую. Вось, я не магу зараз гэта расслышаць. Супер дзякую. А што тебе? Супер дзякую. А, супер дзякую. Жах які. Ну вось, так што дзякуй, пердзякуй. Что дослухали, что были с нами. Подписывайтесь на наш телеграм-канал, подписывайтесь на наш Patreon. Там час от часу нечто выходит. Там выходит так же часто, як і тут. Вось. Заставляйте комментар, заставляйте свою подписочку на YouTube таксама. І калі вы нас слухаеце на АУД-пляцоўках, то таксама пераходзьце на YouTube і глядзіце, слухайце, якія мы прыгожыя. Вон Лёша, нават у яго дрэды адваліліся.